Вітаю вас, мої шановні. Доброї раніці вам середи. Сьогодні у нас, як ви розумієте, середа і The Long Dark. Гук пайшов, бачу. Єдине, що зараз тільки ще на коменти відкручу на ютубі. Усім знову повторюся, доброї раніці. Так, ми з вами будемо спробувати знову почати нову гульню. На виживанні, на високій складаності. Цяжкавата, але што ёсць, то і ёсць. Няпрошаны госць, менавіта яно. Гэта, калі што, у нас хер знат якая справа. Першыя две былі вельмі добрыя. Чакай. Актываваць я не то націснуў. Першыя две у нас былі добрыя. Колькі мы там пражылі, дайце ўзгадаць. Вось 4, назовем гэта так. Упершыню мы калі пачалі толькі гуляць 20 дзён там было, 21 хіба што. У другі раз у нас удалося 57 дзён пражыць. Штосьці такое. А ў трэці раз там і адразу там пайшло 4, 5, 10. Не ўдалося ўвогуле нічога зрабіць. Чаму? Таму што 2 разы не пашанцавала з рэспам. Мы на ўзбярэжнай шашы. Ніхера сабе. Ці гэта... Чакайце, зараз паглядзім, дзе мы і што мы. Вось, былі гаўняныя рэспы, былі гаўняныя рашэнні, былі... Гэта бухта бледная. Правда, што гэта так называецца мапа? Мне ледзь не падапіўся адразу. Так, мы каля маяку, правда? Так, каля маяку. Я каля што ўпершыню тут з'явіўся, яшчэ ніколі не быў. Ёсць свае нюансы у адсутнасці досведу, правда? Давайте задзірнем адразу ў карабель. Вось пытанне толькі адно, ці там на гэтым караблі будзе дастаткова цёпла. Штосьці там чорнае бачу, мне гэта не падабаецца у далечыні. Ці я нажываю, ці гэта штосьці статычнае. Есть такое адчуванне, што яно не рухаецца. Ну, так, штосьці статычна, хутчэй за ўсё. Добра. Не, ну пачнем, будзем далей глядзець, як гэта атрымаецца ўвогуле, ці атрымаецца агулам. Усё ж такі мінулы стрым ён даў зразумець, што не ўсё так проста. На гэтай складанасці і... Так, пабярам адразу каменьчыкаў, каб паляваць. Так, давай паказвай. Шкада, але тут мінус 3. Хаця б шалік ёсць. Ці хоць штосьці. Разумею, што ладно. Перава, што я ў гэтай лакацыі вельмі рэдка бываю. Дзе тут што можа ляжаць, я не ведаю. Лічная паліца. Тут зразумела. Памятаю, што тут было некалькі памяшканняў, гэтак далей. Так, паколькі тут усё роўна халадно, мяркую, трэба ісці на кітабойную станцыю.
Галоўнае, каб нас драпежнікі не сустрэлі. На кітабойнай станцыі ёсць ложак. Вельмі спадзяюся на тое, што мы штосьці знойдзем. Ежы няма. Шкада, але ежы няма. Wait. I'm so cold. I'm warming up a bit. Было, падалося, што зялёная скрыня ляжала там. Так, тут у нас звязаны вагончыкі, 3 вагончыкі ў адно. О, тут цёпла. Добра. Кардонная скрыня, зразумела. Што тут? Шафа. Халера, нічога не бачна. Гэты стары мяшок можна толькі... Ой-ой-ой. Так, мы ж адсюль, правда? Так. Так, встань. Дзяўчына, встань. Давай так. Гэта у нас так. Пуста. У гэтай скрыні пуста. Антыбіётыкі є. Намацалі штосьці ў цемры. Не бачу гэтых паліц. О, штосьці ляжыць. І гэта штосьці за палачкі. Добра. Ужо няблага. Так, тут у нас на гэтай палічцы нічога няма. Не бачым штосьці. Матрас ёсць, можна лягаць спаць. Так, гэта пакінуць прычэп. Гэта нас не цікавіць. Ну, запалкі ёсць. Ужо штосьці. Ужо нейкі пакуначак ёсць. Так. Мы нічога не зробім, бо цемрава і няма ніякай крыніцы святла. Было б няблага вядома, каб у нас была магчымасць распаліць вогнішча. Але мы можам перабегчы у станцыю, якая побач з намі, дарэчы, знаходзіцца. Адзіна толькі я хацеў бы падрыхтавацца. Цікава, вось там будзе халодна ці не? Мы вось з гэтых зараз сабе скрыняў, якія лупім. 21 хвілін, зато трэ распальвачы. Добра. Мы сабе... О, варую вітанашкі. Дзякуй Богу, ўсё нармалёва. Адзінае, што праца ёсць праца, і яе да халеры. Апошнім часам. Гэта выглядае падазрона. Ведаеш? Сітуацыя вельмі адрозніваецца ад той, якая існавала год таму. О. Так, выдатна. Што мы яшчэ тут?
Локер, локер, локер. Давай еще. Короче, у нас есть нечто. Бляшенка есть. Воды можем себе напарить, коли что. 12 запала. О, у нас, до речі, есть. Галинка мы подобрали там на узбережье. Добре. Пустая скриня. Так, и все, и все. Идем одразу у станцию. Есть свои особливости небеспечные в этом месте. Потому что тут на территории часом бывает волк. Так, ось. Угу. Мы зашли, ничего не бачим. Так. Камінчик есть. It's a goddamn freezing. Бля, -1. -1. Вядома, што гэта не вельмі кепска, але і добрага ў гэтым нічога няма. Дзверы, гэтая бляха. Крэслы. Тут ложек есть, калі што на ложку можна адпачыць, бо ён цёплы. Адзежу б якую, слухайце, падкінулі б на 1 гэты градус. Бо мы, калі што, зараз пойдзем уніз. Там ёсць магчымасць распаліць вогнішча. Локер пусты. Кубок, кубок, кубок. Так, ложек 1, другий. То есть не памятаю только, бляха, где тут переход. О, 8. Штосьці прачыталі, штосьці ўзялі. Так, на варштаце нічога не ляжыць. Добра, паперы гэта добра. Гэта мы перапрацуем на распальвачы. Ну што, давай спрабуем взять уголь, но... Так, есть. Вот так, давай. Come on, little fire. Come on. Ось так. Усё драўніна адразу. Гэта схавай. Воды стал. Адразу пол-літрыкі. Ходим, будем збирать лут на доле тут. Пустая шуфляда. Сюда до листья поставим. Повязочка. Вось яна наш. Амаль што градус. Повязочка, гэта вельмі добра. Гэтую бляху мы будем адчыняць толькі калі ўжо дзень прыйдзе.
Зараз немає сенсу. Минулый раз, коли ми сюди заходили, тут було небагато луту, насамрэч, што мяне вельмі расчаравала. А вось дровы, гэта цудоўна. А што тут яшчэ? Гэта ланцуг. Зразумеў. Так, тут мы прагледзелі. Тут прабеглі. Фаер ёсць таксама добра. Здаецца, калі ісці спаць, то лепш ісці спаць вось той вагончык, дзе мы былі, правда? Цвікадзёр, блядь, на самом пачатку. Цудоўна. Так, о, 2 бляха акумулятора ажно. Хадзем туды, павяртаемся. Трэба закінуць драўніну, якую мы знайшлі, узяць новых паходнікаў. Здаецца, 2 выстачыць. Так, справа 8 хвілінак для закіпання, цудоўна. Так, где наш? Збираем. Зараз будзе вадзіцца у нас. Поп'ем крыху. А вось палку прыберажом сабе. Палку прыхаваем сабе, таму што нам спатрэбіцца яшчэ бля, ну ты, дзяўчына, ты такія паходнікі выцягваеш, што... Так, усе 2 гадзіны, у нас ёсць паўгадзінкі даследаваць далей. Тут неяк можна было падскочыць, не? Ніяк не падскочыць, шкада. Хадзім. Нам прыйдзецца пакруціцца до вітаначкі. Вітаначкі, шаноўны. Як твая справа, як злева, як кажуць звычайна? Працуеш, малайчына. Зарабляеш на жыццё свайму босу, як кажуць. Так. І все, трэба вяртацца. Низ па сутнасці мы прайшлі, залуталі. Зараз трэба толькі на балкон такі падняцца. Але гэта ўжо зверху. Так. Чотири акумулятори тут знаходяться. Так, добре працювати за компом. Ой, не то слово. Эх. Змятая бляшенка. І гэтая змятая. Добра. Зашиться зашьемся. Бля. Добра. Так само выдатно, что у нас есть прострелы. Ну бля, на холеру зачинять, коли там ничего немає. Выдатно. Там нікому гэта не патрэбна, гэта правда. Так. Давайте сюды. Мне падаецца, трэба зараз будзе яшчэ ўніз падысці. Каб... Ты уже хочаш есці, малая? Ну так.
Добра, ух. Трошки адзежы знайшлі, гэта прыемна. Давай сюды ўніз. Бо зараз нам вода паспела ўжо, мне падаецца. Трэба наново паставіць. Ставім, так. Гэта гасім. Чакай, гэта вось тут. Альбо ты, альбо не ты. Босс маецца на ўвазе. Ну, ўсё ж таки хочацца самому зарабляць. Куды ж ты? А дзе выкарыстаць его? Все, яшчэ гадзіна 26 будзе добра. Гадзіна 26 гэта прыблізна нам на... Все, тут проверили, тут проверили. На 3 бляшанки, того 1,5 літра. А потім треба адсюль тікати. Треба адсюль тікати, треба ісці. Пройдем праз пячоры. Гэта вельмі важно. Пройдем праз пячоры, там вуголь будзе. Гэта нам цішы. Дазволіць жыць больш-менш цёпла. Галоўнае толькі, каб не задзьмувала нам паходнікі нашы. Дык, слухайце, па сутнасці то і ўсё. Аптека. І вядома, што паставім. Так, тут усё. Тут адзінае, што можна зрабіць яшчэ. Давай, згасай ужо. Бо ты мне патрэбны у якасці паліва. Так, тут усё на всяк выпадак праглядзім. О, батончык. Но мы адсюль, ведаеце, што будем рабіць? Мы адсюль рушым ўсё ж такі на больш прыемныя лакацыі. Там, дзе я звычайна лутаюся, гэта Загадкавае возера і Уцешная даліна. Там мне спакайней гуляецца. Але наша мэта на Загадкавае возера трапіць. Так, 52 хвіліны. У нас есть драўніна, у нас есть кніжка, у нас есть яшчэ ось так. І ведаеце, што я хочу зрабіць? Паколькі мы ўсё роўна тут усю ноч амаль будзем сядзець. Вось гэта перанесці ўніз. Хаця лепш, напэўна, было б гэтую вось бочку перанесці ўверх. Яшчэ адзін, так, так. Не памятаю, у кабінеце там было крэсла ці не? Збегаем, паглядзім.
Ось воно. Тут ще два стоїть. Вітаю, Нюта, вітаю. Так. До закипання 13 хвилинок. Добре. Ходім ще поглядім, що там є. Давай, опошні. Это просто крамніца паліва, калі хто не разумее, навошта я гэта раблю. Буду ламаць іх тут у цяпле. Две хвилины для закипания. Так, врубайся. Приблизно гэта 40 хвилинок яно будзе, а гэта ламацца 45. Няблага. Зараз мы тут нагатуем сабе вады. І трэба будзе яшчэ нагатаваць сабе паходнікаў. Гэта вельмі важна. I could eat anything right now. Щось мені не подобається, те, що я чую звонку. Так, усьо, усьо. Што тычыцца... Ой, вітаныш, вітаючкі, што за мод такі з абводкамі? Гэта не мод, гэта абнаўленне было апдейт. Быў вельмі даўно ўжо. То бок ты ж можаш на сваіх кропках бяспечных, дзе ты звычайна захоўваешся, дзе ты лутаешься і ўсё такое, а проста выкарыстоўваць перастаноўку, калі так можна сказаць. Ты ж можаш нават зараз мэблі выгатаўляць і ўсё такое. Так. 6 дроў. Так, 6 дроў. Дзе? Ось тут. Так, у нас амаль што раніца. Зразумела, не бачу такога яшчэ? Не, гэта даўно ўжо. Год дакладна ўжо гэта ёсць. Уже до закипання 12 хвилин. Так, па-першае, нам трэба ж будзе паходнікаў нарабіць, таму гэта мы спальваем. Па-другое, з вадою у нас выглядае пакуль што няблага. Один, другі. Здароўчыкі, old school. Так, что у нас по походниках? Где нам? Дроги наберем.
Я зараз думаю, ці на карабль той вяртацца, каб паглядзець, ёсць там. Не, хутчэй за ўсё не, таму што молат, калі што, мы пацягнем з іншай лакацыі. Так. Усё, мне падаецца, можна ісці. Спадзяюся, мы спакойна сабе выйдзем і адпачнем. Што з надвор'ем? Ну, вось нейкае такое надвор'е у нас тут. Давай шукаць ложак сабе, на якім можна адпачыць. Тут цёпла. Гэта матрас, але ён пад ложкам. А тут, тут усё як належыць. Так, што можам паесці? Персікі ёсць, шакаладкі ёсць. Нам бы адхіляцца крыху. Вось так, пакуль што зробім. Кладземся спаць і раніцаю выходзім адсюль падалей. Там палова у нас была, давай 5 гадзінаў хопіць. Палова маецца на ўвазе. Містер Фінкер, вітаночкі. З новага лакацыя, ну нібы так. Нібы так. Все, сталі... Капец тут цёмна. Never thought I'd be dying from starvation. Як справа? Няблага справа. Адзінае, што я задолбаўся апошнім часам. Бо на працы там так жорстка населі. У сэнсе таго, што загрузка вельмі высокая. Ось, і цяжкавата зусім гэтым, таму што недзе нават кіраўніцтва забываецца на тое, што у мяне як гэтыя кастамеры, з якімі я працую, яны з Канады. Ось, і троху таймлайн увечар змешчаны. Ось, то яны накідваюць што-небудзь. Вось, крацей, калі паспрабаваць так апісаць, што адбывалася, то на мяне кінулі ў адзін час 4 праекты. Вот гэта за дахера. Вось гэта было на пазамінулым тыдні. Адначасова там я не змог нават абстрэміць нармалёва, падаецца. Толькі на выходных абстрэміў. О, боты, добра. Я іх праглядзеў уначы. Але ўсё роўна, вось, нягледзячы на тое, што разлічыўся з гэтымі рэчамі, большасць праектаў пазакрывалі, і ўсё роўна нагрузка неяк высокая. Штосьці з'яўляецца новае, штосьці падымаецца старае. Ці каменьчык прапусціў. Гэта ўжо другі каменьчык. Яшчэ ніводнага нажа няма. Затое ёсць і сякера, затое ёсць 2 каменьчыка. Так, ну што мы тут? Голодныя, да і похеру, што голодныя, правда? Хадзі сюды. Першы у нас ёсць куртка. У нас ёсць гэтая. Так, у нас ёсць вось гэтая. 0,7, 0,9. Цікава, што вось гэтая і гэтая яны аднолькава даюць цеплыні. Адзінае, што ў гэтых абароны менш. А вось гэтая я б скінуў. Так, галава прыкрытая, гэтая прыкрытая, рукі не прыкрытыя. Калі што, трэба тканіну глядзець, а не павязку толькі можам зрабіць. А што мне трэба, каб прыкрыць рукі? Рукавіцы з футра не, абмоткі, 4 тканіны. Іх няма, зразумеў. О, Філ, вітаначкі, рады бачыць. Дык ты ж так і хацеў, не? Што ты маеш на ўвазе, што я так хацеў? Такую загрузку не, 4 праекты гэта занадта.
калі у цябе такі увесь дзень ціск, то гэта не тое, што я хацеў зусім. Вось, ціск менавіта, бо нават, не ведаю, там на стрымах быў, не быў, але цікавата было і на стрымах. Два каменьчыкі, правады, гэты рэч таксама можна было б скінуць. Воно мне зараз не патрэбнае, так, гэты па 10 грамаў. Можна з сабой пакуль што не таскаць. Ну, добра, скінем. Гэта у нас все ж таки ўсё з сабой. Так, ежы крыху ёсць, 3 літра ёсць. Вот такі спартанскі нейкі набор. Металлобрухт з сабой цягаем. Давай паглядзім, што у нас там звонку. Потым трэба будзе павярнуцца сагрэцца і ўжо потым бегчы. Так, гэтая машына надзвычайна пустая. Добра, томатны суп ёсць. Ось яшчэ б знайсці на гэтага. Ой, ножа, які бляшанкі адкрывае. Так, тут цёпла. Давай. Маем. Ножа гэтага мне патрабуецца, каб зрабіць сабе яшчэ адну бляшанку, каб можна было спакойна на вогнішчы ставіць па 1 літру. Так, разломваем. Па сутнасці тут усё. Там зверху нічога, тут зверху нічога. Нічога не прапусціў. Філ, справа нармалёва. Справа нармалёва. Ідуць як мае быць. А у цябе як? Твая сястра яшчэ адпачывае у цябе? Ці мо паехала ўжо? Это я, калі што, падымаюся, каб паглядзець, ці нема ваўкоў тут. Да бляха, пройди. Капец. Так, дзяўчына ўжо замерзла. Ўжо замерзла. Шкада, нема ніякай тканіны. Не, ўжо паехала. А, нядоўга была. Мабыць, тыдзень які, правда? Можа, меней нават. Так, фіранак тут ніякіх няма, каб разрываць сабе на тканіну. Вокны пустыя. Нічога не вісіць тут. Адзінае, што металлобрухту можна напіліцца без гэтых ложкаў. З каркасу маецца на ўвазе.
Так, ні халеры не парваць. Дзеля чаго? Дзеля таго, каб была тканіна. Каб у нас была магчымасць адраматаваць тое, што у нас ёсць. Так, бо у нас колькі бонус? Ад ветру бонус цяпла 5 градусаў усяго. Ад нашай адзежы. О, 25%. На куртцы, а павінна быць 2. Павінна быць 2 градусы, яна павінна даваць. Так. Тут бессэнсоўна рамантаваць 0,3. Тут выдатна ўсё ёсць. Так. Тое, што цёпла, гэта зразумела. А давай-ка мы зараз пачытаем 2. 2 гадзінкі, каб саграцца. То голодны. Так, уже 4-й дзень дождж ідзе у вас. О, не, мне пашанцавала лепш. У мяне... Потомшик. Толькі плітка. Гэта не хочется без ножа адчыняць. Давай. Стоп. Так, і зараз 2 гадзінкі пачытаем. Каб саграцца. Так, усё. Амаль вечар. Ой, там гукаціць штосьці. Непрыемна. І за 2 гадзіны яна зусім не... Блять. Так. За 2 гадзіны мы зусім не сагрэліся. Нема сэнсу сядзець. Што можна зрабіць? Бегчы на лодку? Не, на лодцы там таксама мінус. Адзінае, што я не паглядзеў мінус, які там быў. Адзін быў, -1, правда, ўначы. Таму на лодцы можа быць з бягучай адзежы цёпла. Ці варта бегчы на лодку? Зараз падумаю. Там ложка няма, там ложка не было. Калі быў у мяне спальнік, то можна было б тады бегчы. А так сэнсу не бачу. Толькі палутаць. Паглядзець, ці ёсць молат, ці ёсць штосьці карыснае. Карыснае там можа быць інструменты і ўсё такое. Колькі тут у мяне +2 пры бягучых умовах. А збегаць туды і павярнуцца? Ну, не ведаю, рызыкоўна. Да, але сядзець тут няма чаго. На мой погляд. Лепш збегаць, каб штосьці зрабіць. Чекай, куди тут я залез? Я заблукав.
Так, попробуем повернуться. Сховались. Обморожение не схопили. Не схопили. Цудовно. Что ж вам такого зрабіць-то? Ну давай 3 гадзінкі паспаць. Можа сагрэецца хаця б дзяўчына гэтая. У нас з надвор'ем, дарэчы, ўсё добра. Я пра гэта хацеў сказаць. Нас толькі палівала ўчора, мне падаецца, увесь дзень, так? Дзякуй Богу, без чагосьці такога. Чакай, дзе гэтае выйсце? Чакай, што? Обморожение сжимается, блин. Снег усё ідзе, да ідзе. Мне падаецца, тут все ж таки нам трэба зрабіць спачатку штосьці на руки. Так, толькі трэба знайсці, што можна на тканіну парваць. Ці можа нейкая коўдра тут вісела, ці штосьці падобнае. Ніякіх коўдр не бачу. Кот залез на стол. Кот. Домогатор. Дайте секунду, коли ласка. Так, повертаемся. Бля, ні халер нема. Вось гэта праблема, га? Ніякай табе тканіны, ні кавалка, ні лішняй адзежы, нічога такога нема. Лепш я тут выйду на вулицу. Мне что занадто темно стало.
Ці мы, слухайце, выспаныя, толькі можа нам пайсці зараз. Калі ісці зараз, выбачаюся, трэба паглядзець. То трэба ведаць, куды ісці, правда? Да пячоры я, безумоўна, дайду. Потым, выходзячы з ней, у нас жа там не было зараз ветру, то бок магчыма, што ўсё будзе добра, і мы спакойна дойдзем сабе да пераходу. Мы трапім на... На што мы трапім? На ўзбярэжную шашу. Там таксама даволі шмат, дзе можна палутацца, але там да заправкі яшчэ бегчы і бегчы. І мы без абмотак, але тканіна, магчыма, будзе, дарэчы, у пячоры. Тут таксама добра ведаць. Давайте. Мне падаецца, варта. Чакай. Давайте так і зробім. Возьмем зараз у руки походник. Там ветер. Там ветер. Ты серьезно, бля? Так, это труба. Так, это наша бочка. Это что? Дороги. Так, ну чекай. Так, вийти ж тут? Тут. А ну покажи. Так, ну это пока что ветер, просто ветер. Что у нас тут? Нам головне добегче буде до... Этих, чекай, до... Ой, палівні станції. Будем спадзявацца, што на дворе дазволіць. Хоць і якім-небудзь выглядзе гэтае зрабіць. Так. Павязка, гэта прыемна. А дзе я там заблукаў? Дзіўна, як я прабег каля гэтага караблю, не ўбачыўшы яго. Ну, няхай, як адбылося, дык адбылося. Лось, ну ёб твою налево мать, да яшчэ на мосце. Ой-ой-ой-ой-ой. Гэтыя ваши рэспы. Каб вас ліха забадала. Чекай, ён што на мяне зрэагаваў?
so cold. Треба знайти собі підйом наверх. Нікого тут нема. Він йде тут побач? Він тут побач. Сука. Мені лось стежить. Ну як так? Иди у пекла! Ёб твою мать, ну... Сука. Не, нам гамон. Тут нават нема што казаць. Зламаныя рэбры, зламанае ўсё. Тут не та лакацыя, дзе можна было б выжыць. У нас нічога нема. Бачите, мы отлетаем. It's better. Make it. Ой, бля, ну... У нас нема чым лячыць боль. Бо у нас зараз нема болеспаталяльнага ці нават гарбаты нема. У нас крацей... Не, гэта ўсё. А ён быў на мосце. Ён быў на мосце. Я зышоў са шляху, прайшоў уніз пад мост, высокі гэты мост, які на гэтай лакацыі ёсць, ведаеш, каля вадаспаду. Вось, але ён заагрыўся, і ён пабег кудысьці. Я шукаў шлях, як выйсці потым знізу, а ён акурат-такі ў гэты бок і пабег. І ўсё. То бок я яго не бачыў, але нейкім чынам ён мяне бачыць праз гэтыя ўсе перашкоды. Звычайна ж гэта не так працавала ж. Калі якаясь ёсць перашкода паміж табою і зверам, ён жа ж цябе не бачыць. То бок з-за гэтага можна было б, напрыклад, сутыкнуцца нос да носу з тым жа мядзведзем, вось, ці ваўком, калі яны выскоквалі з якога-небудзь пагорку і гэтак далей. А тут вось так вось яно атрымалася. І ўсё, ён раз разагрыўся на мяне, калі на мосце быў, а я пад ім быў. А другі раз, калі я шукаў выйсце. Ён недзе там, на дарозе той дарозе, і крацей проста загрыўся і ўсё. Вось неяк так. Та дзе ты, давай. На табе, яшчэ лаві. Тут без варыянтаў. Я што, яшчэ жывы, да якім гэта чынам? Мне ж там не было хп ніякага. А ось цікава, да рэчы, гэтыя механікі вывучаць такім чынам нават. Няхай сабе дзіўнаватым чынам, правда? Але паглядзіце, ён зусім трошкі знес мне хп. Трэба было яго спужаць проста каменьчыкам, а не лезці да яго бліж... Ну, в сэнсе, я абыходзіў яго, я не лез на яго. Я думаў, што я проста абыйду. А па факце гульня кажа, лось любіць астрыт. Ты пустаяк такі, што не стрымаўся. Ну, давай накладзі. О, дарэчы, двойчы зламаныя рэбры. Нага і гэтак далей, ну крацей. А я не ведаў, што рэбры ламаюцца двойчы. Таксама трэба механіку гэтую вывучаць такім вось чынам. То бок, ведаем зараз, што лось агрыцца абы-дзе, яму нішто не з'яўляецца перашкодай, ні мост, ні пагорак.
А па-другое тое, што гэта воўк. Ну давай, дагрызай. Гаў. На табе. Вось, то бок не мост, не пагорак. Вось. Так што, калі што, трэба каменьчыкамі карыстацца. Так, ці я прапусціў? Так, ВРВ, ты прапусціў, калі я распавядаў, як мае справы. А ў цябе я запытаўся, як твоі таксама. Так. Пацвердзіць. Так. Мяу. Давай. Спрабуем яшчэ адную. Так, дзе мы зараз з'явімся? Так, шчыльны лес нейкі. І мне падаецца, гэта ў нас уцешная даліна. Мы ўжо плюс-мінус у гэтым месцы з'яўляліся, мне падаецца. Нормалёва тут трусаў насыпала нам. Тры штукі бадзялася. Цікава толькі дзе мы? Яшчэ 2, ўжо 5. Нішто сабе. Так, тут рака нейкая. Не, гэта сапраўды уцешная даліна. І гэта проста лакацыя, яна была бліжэй да сядзібы, правда? Калі б не ваўкі... Так, вось гэты бервенчаты мост. Распалі агонь, кажа, а чым паліць? Скрыпты ёсць скрыпты. Так, будзем спадзявацца, што мы тут не сустрэнем ваўка, які ўнізе стаіць. Зараз мы пойдзем у сядзібу адразу, а потым з гэтай сядзібы, калі сагрэемся, наямося чагосьці, пакуль не ведаю чаго. І потым мы будзем лутаць месца катастрофы. Ну, хаця пусть гэта у нас ёсць. Дарэчы, я ж не распяваў, хлопцы, што і дзяўчыны, якія глядзяць, што пасля мінулага стрыму я нешта так засумаваў наконт таго, што не шанцавала. Што пачаў гульню проста пагуляць, проста паспрабаваць на меншай складанасці. Ці пойдзе гэта, ці не пойдзе. Ну, сабе вось так вось падумаў. Вось, ці варта гэта, напрыклад, стрыміць, правда? Бо неяк складана я пашла, я падумаў, што гэта ўсё з-за таго, што няма досведу, няма іншага, каб прайсці гэтую гульню. Якая там бягун, падаецца, ваўчыная гэтая складанасць была. І пагуляўшы адзін дзень, ўжо маражэнне павесілі. Хутчэй давай збірацца.
гэтым. Пагуляў я 2 дні. Мне гэта хапіла, каб зразумець, што занадта лёгка. За 2 дні маецца на ўвазе, што прыблізна гэта было 6 гадзін геймплею. Персанаж ужо не мерз на вуліцы. Разумееце? Усё, мне хапіла, пабеглі ў сядзібу. Вось, таму сёння мы гуляем на госці. Лепш вывучаць, лепш паміраць, але менавіта гэтую складанасць выкарыстоўваць, бо іншае ўсё не так цікава, насамрэч. Є такі асабліва, як знайдзеш такую гарбузовую парка і зімовыя штаны. Так. Але парку яшчэ не знаходзіў, што там, зімовая куртка ў мяне была, зімовыя штаны, і я проста сабе гэтую падклад зрабіў з курпікаў, з пуху, і ўсё. І на ўцешнай даліне у мяне ўжо ў дзень тэмпература ўніз не паўзла. Гэтага было дастаткова. А луту проста цемра. Я не маецца на ўвазе не інструментаў, не, інструменты і на другой складанасці там не вельмі іх багата, а вось маецца на ўвазе ежы і ўсё такое. Я мяса нават не выкарыстоўваю на працягу гэтых 6 гадзін геймплея, што мяне вельмі здзівіла. І гэтага луту там проста з ракай можна есці. Вугельчык ёсць. Всё, мы на месцы. Саграемся. Там становіцца халадней на 20-50, але ўсё як на госці. Ну так. Хаця гэта не тыя ўмовы, якія цябе штурхаюць, каб штосьці думаць нават. Ты проста гуляеш сабе, шпацыруеш. Так, усё, саграваемся, лутаемся. О, кацялок, добра. Каструля маецца, ўжо ёсць штосьці. Масла, кляновы сіроп. Выдатна, но што таксама падыходзіць. Хаця у нас кацялок тут з'явіўся адразу, таму... Все взяли, тут подняли. Капец. Так что такие вось справы. Калі што, будем паміраць часцей, але ўсё роўна мы доб'емся того, каб зрабіць усе дасягненні ў Steam менавіта на гэтай складанасці. Так, феранамі мы потым займемся, літаральна, крышку пазней. Пакуль што трэба далутаць усё тут неабходнае. Так, запалак тут няма. Ну, як-небудзь, перажывем, я думаю. О! Рукавіцы маюцца. Книга. Под лаўкамі нічога няма? Няма. Под столом на столе пусто. Мне падаецца, трэба будзе зрабіць гэты нарэзку невялічкую. Як мяне забівалі. Уже на тым стрыме мяне забіў мядзведь.
ваўкі. А тут ужо лось. Не блага, засталося ще пому знайсці. Так, слухайте, одежи нема. У параўнанні з мінулым захаваннем параўнайце, што ў нас там было ўсё больш-менш. Усё прыкрыта, а тут нічога. Так, усё. Тут усё. Потым яшчэ ў гэты спусцімся ніжэй. Затое зараз ежы паўно. Здаецца, у мінулы раз столькі ежы не было, там толькі 4 кавалачкі чагосьці мы знайшлі. Так, швейный набор ёсць? Ёсць. А гэта азначае што? Правільна, што мы сябе забяспечым неабходнымі. Не будзе, як, напрыклад, у мінулы раз, рукі голыя. Але мы знайшлі пельчаткі гэтыя, правда? І капялюш у нас мусім. Таму ўсё гэтае будзе прыкрыта, абмаражэнне так хутка не надыдзе. Дарэчы, заўважце, звярнуў вашу увагу на тое, што ва ўсе мінулыя разы, калі мы гулялі, пачыналі, то мы шлі адразу ў першую чаргу да самалёту. І вельмі шмат гублялі ХП. А зараз адразу мы пайшлі на сядзібу і на бягучы наш стан паглядзіце, як гэта добра адбілася адразу. ВРВ дзед мяне прымушает працаваць больш за 3 гадзіны, як звольніцца і захаваць зарплату. ВРВ трэба працаваць. Я вось, блядь, зачапіў ты меня зараз за жывое. Ты разумееш, вось, я працую зараз амаль што ўвесь дзень, нават больш, крыху. Маецца на ўвазе, што ў дзень я на працу вытрачаю 8 гадзінаў, давай так, шчыра. Тебе такое самае пытанне, Філ. Вось, але пры гэтым пры ўсім у мяне заробак ён паніжаны з-за таго, што я афіцыйна лічуся на бэнчы. Разумееш? Ну, крыўдна, пиздец, ну. То бок у мяне загрузка амаль на ўвесь дзень, фізічна, натуральна, стрэсу не менш, як звычайна, а плоцяць менш. Як табе? Так, хадзем уніз, глядзім, што там у нас у падмурку робіцца. Тут мы ўсё зрабілі. Запалак у нас няма. О, трэба мець гэта на ўвазе. Што у нас няма запалак, і нам трэба іх знайсці. А яны знаходзяцца ў нас дзе? Правильно, яны заходзяцца ў нас у краме на паліўнай станцыі. Так, цечка і сходы, вось яны. Пад ногі кінем. Мех з бульбаю. Боль спитальная ёсць. Паліцы пустыя, тут пуста. Металлобрухт добра.
Тут під сходами нічого. Гэта ўсё ябадны рэтраградны Меркурый. Не, слухай, у гэтым сэнсе пакуль што сітуацыя выглядае вельмі блага. Я кажу зараз пра айцішку, таму што ёсць такія, ведаеш, прыкметы, якія кажуць пра тое, што будзе даволі моцнае скарачэнне у бліжэйшым часе увогуле па сферы. Не, я не кажу зараз пра кампанію, якой я працую, а я кажу зараз пра сферу у айцішцы. У першую чаргу, дарэчы, гэта будзе звязана з рашкаю. Вось менавіта там з'явіцца агромністая колькасць людзей і вольных кадраў. Яны ўсе проста палятуць па ўсяму свеце, хто куды, за бясплатна, ну так бы мовіць, літаральна працуючы за ежу. І гэта мяне не задавальняе. Таму трэба прытрымлівацца вельмі пільна свайго плану, які ў мяне маецца на уласнае развіццё. Крэсла, за крэслам нічога. Так, вяртаемся. Зараз возьму толькі з сабою. Шкада, ніякіх інструментаў не было. Солі. Скидаем. Так, добра, што мы тут знайшлі тое, што нам трэба. Так, антысептык мы пакінем туды. Гэта ўсё туды, а гэта вось сюды. Так. Давай сюды лекі. 67, 41. Это все не трэба мне. Так, книжка як паліва няхай будзе. Сюды давай. Апранаць. О, бляха. Вось гэта відон. Вось гэта, вядома, мегалутер. І што ты мне скажаш? Абмаражэнне ажно 2 у нас было. Так, ну мы ўсё прыкрылі, абмаражэнне павінна скасавацца. Не падабаецца мне наступнае. Вады у нас добра, хапаем. Сярэдзіна дня. Зараз давайте подумаем. Запалки у нас ляжаць у краме, якая даволі далёка. Праз амбар мы до конца дня гэтыя запалки сабе знойдзем. Так. А потым што? Праз амбар мы прыбяжым яго залутаем, потым там будзе клуб і дамы залутаем. Потым будзе крама. І гэта будзе ноч. І ў гэтай ноччу мы, можа, і не залутаем, таму што ў нас не будзе запалак, каб паходнік сабе запаліць. Неяк так, але... Так, чакай, ёсць у нас? Нема. 15 хвілін, давай. Сюды. Зараз сабе зробім павязкі. Пустка нам не трэба, абмотка нам не трэба. Вось нам павязка трэба. Пакуль што 2 дастатковыя, трэба бегчы. Вось так, газіровачкі навярнулі, паляцелі.
Так, туди я вийшов хоч. Мені подається туди. Гэта на веранду. Какое доброе надворье, аж шмуреть. Фарба мне не трэба, акумулятор. Тое, што ён ёсць, гэта добра. Тое, што ён ёсць тут, гэта не добра. Хутчэй за ўсё, там, на вежы. Вось на той вежы. Вось, бачыце, яна ў цэнтры зараз. Там не будзе ўжо акумулятару. Нам прыйдзецца адсюль цягнуць яго знізу, калі будзем аднаўляць працаздольнасць гэтай вежы. Ну, вядома, да гэтага яшчэ дажыць трэба. Але як ёсць. Давай, малая, давай, давай. Там што? Там у нас ваўчына. Ён не павінен мяне пачуць. Але ён пачуў. Але ж ён пачуў. Аленяш. Давай-ка ты вось на гэтых звернеш увагу сваю. О, адвярнуў увагу ўсё. Правда? Паскакаў за імі. Цудоўна, так, спяшаемся ў амбар. Зноў варваўся ў сціпзіл. Карон, а я не зразумеў, што за жарцік такі. Божа, гэта прачат. Не, пакуль што яшчэ не забраў сабе карону ён. Карона ўсё яшчэ ў цябе. Адзінае, што чамусьці другая. Забраў? Прачат у яго ўжо першая? А мне не паказвае, дарэчы, што ў яго першае. Мне паказвае першае ў цябе, потым ягонае паведамленне адно, і потым тваё паведамленне, а ў цябе другая карона. Дзіўнавата гэта выглядае, але так. ФРВ, так. А слухай, сапраўды з'явілася. У яго ўжо першае. Я бачу, дзякуй. Што у нас па -3? Ой, бля. Ой, май, нам тут нельга знаходзіцца. У такой адзежы. Хутка лутаемся, сыходзім. Та ну. Нам трэба ляцець да клубу, бо ў нас зусім нема ХП. А як тут? О, тут цяплее. Тут цяплее. Ну, але такая цеплыня нібы +1. Wait. I'm so cold. I'm warming up a bit. Так, пуста. Парашок, што яшчэ? О, шпрыц ёсць. Ох, як мне яго не хапала ў мінулы раз. Каб вы толькі ведалі.
Ведаеце, пра што я забыўся? Я забыўся пра хлеў. Хлеў калісь дзібы які. Там жа ж, мусіць, быў ножовка ці молат. Аей-ваей. Праябалі. Ну, павернемся. Трэба толькі памятаць пра тое, што мы там не былі. Всё, бяжым у клуб. Бяжым у клуб. Переворот. Так. Переворот адбыўся у нас. Рэвалюцыя чатаўская. Анюта адабрала карону сабе. Так, я не з таго боку іду. Вот тут могуць быць ваўкі. Ось яны ходзяць. Курвіскі шаря. Так, хутчэй, нам трэба дабегчы. Як мага хутчэй. Няма ні курткі, няма ні паркі, нічога няма. Як пачаць размову з топ-менеджментам без выразу «я з вашай мамай знаёмы». Гэта трэба валодаць дыпламатыяй. Цябе ж гэтаму навучалі, не? Фух, так, немного, не шмат, зусім не шмат мы згубілі. А давай, кнігі, паперы, ўсё давай. Все ж таки паліва пакінем там, у клубе. Што ж, -1, бляха. Бракуе нам цеплыні гэтай. Трэба хуценька бегчы. Так, вельмі хочацца. Я разумею, гэта рэгулярна адбываецца. Так, унізе там нічога не будзе. Хадзім у хату, тут павінна быць +1 нейкія, правда? Так, ёсць. Адзінае, што дзякуючы бегу пастаяннаму у нас зараз стомленасць высокая. Халадно? Ну так, у гэтым уласцівасць менавіта гэтай мапы Уцешнай даліны. Тут даволі халадно пастаянна. Я вось толькі расчараваны тым, што змянілі умовы на загадкавым возеры, бо раней была лакацыя больш спрыяльная.
для того, каб там жыць, зараз жа ж значна складаней. Мы калі нават туды перайдзем, то нам трэба мець пад увагу тое, што калі няма адзежы нармалёвай, трэба будзе спаць у доме паляўнічага. Боты, добра. Боты мы зараз зменім. Выдатна. Под столом пусто. Так, ще одна комната у нас ось тут. Так, о, штосьці маецца, але мне падаецца, гэта мне не патрэбна. Так, дарэчы, па-іншую мяне правялі інтэрнэтас на 1 гігабіт. О, віншую, як у цябе, дарэчы, з хуткасцю зараз. Калі ты працуеш праз Wi-Fi, там жа ж ёсць абмежаванні некаторыя. Так, яшчэ адна кепка. Зараз замест гадзіны відэа грузіцца 3-4 хвілінкі. Ну гэта сутнаснае паляпшэнне. Так, усё. Давай паглядзім, што ў нас маецца. Ага, кашуля. Яшчэ одна кепка, 2 кепкі ў нас. Вось так, носім. Хадзім, наступная хата. Ух, у твар, такі вецер моцны. Роутерка адразу каля лаптопу і... Она захапіла трон. Барацьба тронаў нейкая. Слухайце, у гэтым захаванні пакуль што ўсё добра з ежаю. Галоўнае, на драпежніка нікага не патрапіць, які б мяне... На ласкуты гэтыя парваў бы. Так, я не бачу пакуль што... Шэрую паскуду. Так што пакуль што можам бегчы спакойна. Так, ну ўжо хутка, дарэчы, дабяжым да крамы, у якой павінны быць запалкі. Так, не. Гэта мне не трэба. Зараз дык дакладна. Гатаваць няма чым. І калорыяў там зусім няма. Хутка, малая, зараз да клубу дойдзем, там пакінеш усё.
Ох, видатно. Ми знайшли куртку собі. Так, добре, добре, добре. Угу, стомлене. Перетриваємо. Почекай. Волять ноги, волоче. Благо було б там і де туди сходити, але ж похоже, що Does it really do? мета у нас інша. Кришечку. Так, що цікавого? This pack is getting kind of heavy. Так, бачу, нотатка лежить. Рецепт. Рецепт. Узяли. Некий там гуляш. Сім літриків з собою тягаємо. Сюди, усе, сюди, сюди, готово. Так, треба дрова поскидати ще. Ну, в сенсі дрова. Книжки там все таке, що мається у кишені зараз. Все пусто. Чекай, тут нема нічого внизу. Нема. Так, давай. Хоп-хоп. 17, бляха. О, это ми познаходили. Шведер, цудовно. Ох, і тепло ж нам буде. Пусто, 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 пусто. Сякір покуль нема, так що нічого не чапаємо. Тут усе залутали. Давай сюди. А запалок нема. Так ми ж каля крана знаходимося. Ми зараз праз дорогу перебіжимо, там будуть запалки. Повинні бути запалки. Или вже так. Пательню бачу. Єсть пательня, цудовна. Морква, соль. Ну, бляха, ми такі укомпактовані зараз. Нормальові. Та ну. Так, їжі, правда, у мене небагато, на 2 дні літерально. Але бонус ситость може бути. Плюс 5 до переносу і все таке. Може таке відбитися. Коли ми ще нормальово пошукаємо собі рогозу. Так, это мы по низу прошлися. Все тут, правда? Правда. Что у нас тут на полишках? Ничего. Так, глядим. Скидаем. Чекай. Что можно скинуть ще? Так, поки ми туди пойдем. Кинуть все. Давай ліпше сюди. Ось это. Так.
Гэта мы просто гатуемся зараз пайсці ў краму. Усё, так, гэта з сабою. Гэта ўсё з сабою апроч кашулі. Гэта мы апранем. Так, гэта скідаем. Ежу пакуль што скідаем апроч напою. Вось гэта скідаем. Цябе таксама. Так, все, што нам не патрэбна. Так, гэта няхай будзе з сабой, гэта таксама. Каб адпудзіць. Усё. 5 гэтых, 200 гэтых. Усё, я готовы. Давай заправимся. Апрануць адзежу трэба нам. Вось гэтую. Так, а што тут у мяне на выбар? Шведер. Скідай пакуль што на зямлю гэтае і вось гэтае. О, ўжо плюс 8. Не так давно было плюс 5. Це як у дзяцінстве па шафах шукаў сабе, дзе баба мармелад зазныкала. Не, у мяне ў глядоўню хавалі заўсёды. Па шафах не хавалі. Дзяўчына, ўсё будзе добра. Зараз пачнеш, мы паспім крыху, тут усё будзе, як мае быць. Так, ёсць. Ось і запалачкі. Запалачкі ёсць, значыцца, будзе вогнішча, будзе ежа, ўсё будзе. Давай, тут 2 шафы зачыненыя. Шкада, што цвікадзёры не знайшлі. Гэта не патрэбнае. Яшчэ бульбачка. Так, усё. О, аўсяная каша ёсць. Цудоўна. Цудоўна. То бок мы зараз сабе ежы нагатуем. Вады прыгатуем сабе, пойдзем, як чалавекі. Усё, што будзе магчыма, мы сабе зробім. Адзінае, што стаміны пакуль што бракуе нам. Яе вельмі мала. Скураныя няблага. Усё, тут же нічога не было такого. Усё. Сюка, вы бачылі хваста гэтага шэрага? Вось там, за дрэвам. Вось ён стаіць. Блядь, прыйдзецца праз кухню. Ох, так, усё, запалкі ёсць. Запалкі ёсць. Можна распальвацца, можна пачынаць прыгатаўленне сабе, так. Пакуль у нас што тут? Абмаражэнне, ўсё такое. Зараз мы гэтым зоймемся, хвілінка мне патрэбная.
Так, повертаемся. Так, тут набрали вось гэта. Трэба ж будзе сабе і паходнікаў нарабіць, правда? Так, кашулю раздзерці, гэта у нас для прыгатавання. Пакуль што возьмем. Так, патэльня. Стоп. Трэба раскласці спачатку. Я ўсё там пакінуў. Патэльня і вось гэтае. І вось гэтае. Так, што з банак у нас ёсць? О, гэта прыдасца нам зараз. Змяшчаем гэтае, змяшчаем гэтае і змяшчаем гэтае. Всё, па сутнасці паехалі. Бяроза не. Чаму бяроза? Чакай, а дзе рагоз? Тут застаўся. Вось так. Давай. Мне падаецца, яна заўсёды будзе распальваць вогнішча з першай спробы. Так, што мы тут гатуем? Ваду. І тут ваду. А тут мы гатуем кашу. Цудоўна, так. 4 гадзінкі у нас ёсць. Трэба паскідаць нам вось гэтае. А паперы гэта трэба нам будзе разабраць. 13 хвілінаў, а каб разабраць 10. Выдатна. Давай наступную. До закипания 6 хвилиночек. Уже 5. Все, мы стомленные, як собаки. Так, трэба ще нам гарбатки будзе приготовать хотя б кубочек. Так, 5 хвилинок. О, трэба было 5 хвилинок откласти. 17 до готовности 10. То бок, вось гэта апошняе збіраем. Воды. Все взяли. Так, 14. Што яшчэ мы можем зрабіць тут? Гэта паліва, дарэчы, трэба спаліць. І гэтае можна спаліць таксама. З іншага боку няхай тут ляжаць пад нагамі. Так, мы тут готовы. Тут у нас што ўсё ёсць. Тут што? Гэтае вось не рамонт, а збор скуру. Збираем.
Так, што ў нас яшчэ? Слухайце, у нас даволі неблагая адзежа. Гэта прыемна, што нам больш-менш цёпла. Ну, ў сэнсе таго, што ў нас все забяспечана. Рукі, галава, ўсё такое. Трэба толькі паляпшаць і знаходзіць яшчэ дадатковыя. Так, а тут... Колькі мне спатрэбіцца? 10 хвілін. Выдатна. Так, вода. Каша. Шкада, што ў нас няма магчымасці зараз гарбат сабе напарыць. Ось, маецца на увазе зелёнай гэтай травяная, ці як яна там завецца. Каб адпачыць. Think about his food. Шесть хвілін. Так. Хоча есці, ну паеш. Семь литриков. Ух. Давай наступные фіранки будем себе лупить. Так, колькі мне засталося? 10 граммов, до речі, апошня порція. Як там справи? 1,5 годинки. Ну, ще треба буде собі набрати гэтых походників. 7 хвилинок, 10 хвилинок. Годинки добре. Так, все, березовая кора ёсць, гэта ёсць. Поставим себе яшчэ воду. Правда? Мы ж можем себе літр запарыць яшчэ. І пойдем класціся спаць. Літр тут, гэта прыблізна гадзіна. Пакінем тут. Так, расплавление, давай воды, пол-літра нехай будем. Идем далей фераны драть. Двадцать, 21. Ой, заверху пачалася. Тут ёсць до закипання 3, тут 7. Так, додаем палево, где наши оси револьверы. Так. Кухню так само. Так, все, закидываем литр.
30, то бок нам трэба, каб гадзіна тут засталася. Дадаем паліва. Драўніну спальваем. Гэтае я не хачу пакуль. Гэтае можа неяк спатрэбіцца. Гэта каб паходнікаў сабе нарабіць. Так, а чаму палевую кухню спаліў? Таму што яна лепш качаецца, калі ты гарбату гатуеш сабе. Так, о. На 2 гадзіны можна закінуць. Не. Колькі яна там? 5 гадзін чытаецца, мне падаецца, гэтая палявая кухня, правда ж? Яна падвышае табе ўзровень. А за гэты час можна напарыць сабе вельмі шмат гарбат. Спакойна. Так, усё, тут 20 хвілін, можна пазбавіцца гэтага. Вось сюды паставіць паўлітрыкі і 51. 51. Ну, не павінна яно выкіпець. Ну, што тут у нас? Давай, у ложак. Дзе дзеўчына у ложак? Давай вось так. Лягаем спаць на 8 гадзін, давай. Павінна там не сапсаваць сабе бонус ад сытасці. Так і ёсць. А вось што кепска, гэта тое, што за верухам. Мы тут захраснем. З гэтай завірухаю. Не спыняецца. Ха-ха-ха. Вось такія справы, так. Як там наша вада, дарэчы? Усё гэта з сабою, гэтае з сабою. Нам спатрэбіцца патэльня толькі калі мы будзем гатаваць сабе ўжо ежу па рэцэптах. Так, няхай будзе. Так. Тым часам. У нас была кніжка, правда ж? Ось тут. Так, лекі. Брухт, персікі, ежа ўся. Гэтая ежа, гэта ўсё сюды, вось сюды. Дарэчы, трэба было ўзяць. Так. Антисептик 0,7. Не хочу 0,7. Чакай. Мы ж можем тебе отдать вось гэта ўсё. Можем. А вось ежу с собой будем таскать. По инструментах что у нас есть? Это можно одно отдать. Это так само перекинуть и гэта перекинуть. Охотники выдатно, что есть. Зараз одного позбавимся, мабуть. 17. Даецца занадта. Няхай будзе з сабою 10 пакуль што.
Так, куль такое лайно. Давай шипшину. Ці патрэбна нам што тут? Можна скор з гэтага сабраць. З гэтага тканіна. Не, няхай ляжыць тут. Перадумаў я. Так. Што можам яшчэ прыгатаваць? В сутнасці нічога. Трэба скінуць адзін. Так, усё. Ну, сумна, але прыйдзецца вывучаць кніжку проста. I need to find food. О, чуеце гэтыя змены? Як тут надвор'е? Я вось думаў, у пячору ці варта ісці. Усё ж такі варта. Пячора, якая там знаходзіцца вышэй. Толькі не ў такое надвор'е. Бо мы не дабяжым. Так, выкарыстоўваем. Таксама 2 гадзіны давай. Ох, там усё сціхла. Як хутка псуецца, Каш, ты што? «40 секунд. Ой, 40%. Та прайшло нічого, ноч одна і 40%. Треба було винести на двор'я одразу. Так, тут так само може бути волк. Что нам пошкодить. Так, у нас есть каменчики, добре. Потерпишь. Хер тебе не зарубаю, кажется. Так, ветер поднимается. Тьфу, ёб твою, наполохався. А можна без гэтага неяк, ну? Можна як-небудзь добрае надвор'е, без такога ветру, дарэчы. А мінус невялічкі ў нас. Вось калі мы хаваемся ад ветру, у нас мінус зусім невялічкі. Мінус, вось гэтая стрэлачка адна ўніз глядзіць. Гэта прыемна бачыць. То бок нам трэба зараз што зрабіць? У пячору падняцца? Можна будзе зараз упаляваць трусаў, якія тут знаходзяцца. Вось што зрабіць яшчэ можна. Тут іх 2-3 звычайна. Быць асцярожным, каб нас волк не упаляваў з гэтымі трусамі.
Так, потым мы вяртаемся ў клуб. Вядома, мы там лутаем гэтых трусаў сабе. Робім скуру, робім вантробы. Так, спыніся, малы. Штосьці гэты як даў на пяту, так і паўзе сабе. Трус дупы адчувае, што хтосьці ёсць побач. Ну, можа быць. Што гэта ж яно не проста так тут. Добра. Ёсць крыху вугельчыкаў, гэта прыемна. Так, дарэчы, тут вельмі цёпла ў гэтай пячоры. Плюс 9. Нармас. Так, рэйшу пазбіраць. Бо гэта гарбата. Гэты ветер, ой, каб тебе халера. Так, ну, лічу, што мы час усё роўна не згубілі, а вытрацілі на карысную рэч, бо 2 трусы і 3 вугельчыка. Всё ж такі добры лут. Шкада, што нічога не было ў пячоры больш карыснага. Міша, ёб твоя налево. Добра, што ты так доўга да нас ідзеш. Пачуў, што мы трусаў несем. Я ўжо ледзь не абасраўся. Так, нам ще треба ніяк ваўка побачыць здалёк. Міша там застаўся, добра. Дзякуй Богу, ён не такі хуткі. Ён за намі не бегае, калі мы ідзем з ежы у адрозненне ад ваўка. Воўк за намі як упляцецца, дык усё. Не адбіцца, пакуль не схаваешся дзе-небудзь. Гатова. Так. Схаваліся ў цяпле. З'ядаем гэтую талерку. Цудоўна. Так, што ў нас па бачу? Ужо няма дня ў нас.
Паколькі вось такая рэч, што... Ух, 2 гадзіны. 2 гадзіны аднаго труса лутаць. Так, што ў нас тут? У пячэры было цяплей у параўнанні з хатаю? Так, гэта праўда. Jesus, it's cold. Так, зараз мы навернем 2 талеркі. All I can think about is food. Так, вось па гэтых вось стрэлках так і ёсць. Зараз з'ему 2 талеркі кашы. Дарэчы, мы пакуль схадзілі, мне падалося, ці сапраўды каша зменшылася ажно на 6%, пакуль мы схадзілі проста ў пячару. Было 48, стало 42. І збіраем гэтага яшчэ труса. Так. 2 гадзіны. Шкада, што каб мяса ягонае прыгатаваць, нам прыйдзецца запалку вытраціць. Не хацелася б гэтага рабіць. Так, 12 гадзіна, яшчэ гадзінку гуляем. I could eat a horse. Let's stand a lot, because I love horses. Гэта я збіраю, мяса тут пакідаем. Так, мяса мы там пакінулі. Гэта няхай тут сохне. Вода у нас ёсць, гарбата у нас ёсць. Але гарбата пакуль што не патрэбна, бо мы сабе просто так адновім хп. Так, вось ложак у нас ёсць. Прыгатуем сабе рэйшу. Можна было б, дарэчы, ўсё ж такі прыгатаваць яго... Там 2 кавалкі было мяса, 2. Так, 2 кавалкі мяса. І што ў нас ёсць яшчэ на прыгатаванне? Толькі рэйша. Засталася, праўда? З'ядай. Так, добра. Гэта ўжо псуецца надта павольней. І рэйша 3 кубачкі можна зрабіць сабе, 2 кавалкі, 3 кубачкі, то бок 5. 5 гэтых адзінак кулінарны. Гэта няшмат насамрэч. Так. Адну узялі. Давай класціся спаць. На цябе сёння не лаяліся? У сэнсе, што цябе? Што тут уже такое? Там адкладаем звальненне. Што такое? Ты што там чакаў такога цікавага? За што цябе ўжо там? На цябе ўжо было злавацца. Так, ух ты, ух ты. Так, мы пражылі. Гэта ўжо другі дзень, правда? Так, бо мы тут другую ноч начуем запар. Пакуль яшчэ там ноч паказвае, то бок нам прыйдзецца 4 гадзінкі пасядзець тут. Потым нам трэба план зараз зрабіць.
Адсюль потым, калі нам дазваляе надвор'е, вядома, трэба ісці ў амбар. І з амбару, мне падаецца, трэба ісці на самалёт. Ці гэта з сядзібы бліжэй на самалёт ісці. Так, я зрабіў усё як сапраўдны legal compliance, а наш бізнес-дэпартамент крыху прыхуеў. Што там ужо такое? Такі воў, лягчэй, ну. То бок нам усё роўна трэба паднімацца, нам усё роўна трэба ісці, там ёсць у нас засідка, у пячору хачу збегаць, у пячору трэба збегаць, і самалёт, вядома, хрыбет скітера. Вось такі план пакуль што. Што можна з'есці? 43, давай паглядзім, што у нас увогуле ёсць такога. 43, 24, даволі небяспечна. 24 есть, але лепш, чым нічога. No, stomach. О! It hurts. З 60%. З 60% атручэння. Ха-ха-ха! Консерва была 60%, калі што. Вось так вось. Такія справы. Так, што мы маем? А мы маем тое, што нам трэба гатаваць. У нас ёсць рэйша, яна нам патрэбная зараз. І нам трэба адпачыць 10 гадзін. Десять гадзін адпачыць. Так, давай. Гэта ты прыхавай, а возьми вось лепш той. Да, вось гэта было зараз цікава. Распалка, запалкі, не, факел, так. Так, ну, дамовіліся развесціся, падумаць, потым сустрэцца, паразмаўляць. Бізнес-дэпартамент, які ты паглядзеў на тое, каб зрабіць бізнес шырэй і лягчэй. А ты ім крыху паднасраў. Oh, yeah. That's a good one. Размяшчаем. Вось гэтае гатуем рэйшаў. Тут мы гатуем мясо. Тут мы размяшчаем кацялок і гатуем мясо. 10 хвілінак, 52 хвілінкі, так. Зараз у нас стомленасць будзе проста ляцець уніз. Літаральна ляцець уніз. За атручанасці. Пить. Так, готовим шчэрэйшым. Так, бізнес-дэпартамент хацеў, каб усё было проста як для дзяцей. Ну так. Я ж пра гэта і кажу, што яны глядзяць з троху з іншага кута. 38. Ну, можна будзе, дарэчы, яшчэ напарыць вады сабе хаця б. Там яшчэ ноч. Шыпшыну. Вось гэта цікава, слухайце, 60% было на кансерве і яна атручаная. Капец. І мяне яшчэ такого не было, ніводнага разу такого не было. Вугальне, што там па палках.
тут як? З'ядаем гэтае. Там літрак. Тут таксама літрак ставім. І дадаем. О, цудоўна. Забираем. Штось яшчэ? Не. Таким чынам ставим ваду. Ось у нас уже полова стомленасці, бачите? Робім вось так. На 1 гадзінку. Здаровым ще трэба быць. Вось гэта навіна. Я не ведаў, калі шчыра. 50. Ну давай. Рамон. Так, а я роблю як для сталой дорослой фінансової структури. На те вже теж так само не накидывай так. 0,2, до речі, всього. Шкарпети, повне лайніще. Так, полова стомленості ёсць. 13 хвилин 35. Так. Ось так. Ось все. Мне падаецца, можна ісці спаць. Класціся так. Як мінімум на 5 гадзінак. Якое надвор'е. Другі дзень, другая навальніца. Другая завіруха, вибачаюся, не навальніца. Забирай, забирай. Поставили назад. А, тут еще у нас, добре. А то я подумал, что у нас палок не хватает. Так, там можно отпочить, коли что. Там можно отпочить у машине. Ще 5 годинок поспать. І доскочить потім до сядіби. Нехай буде 3. Так, тут я все взял, что мне потрібно. Ще раз перевіряю. Так, не можем, там 1 годинка засталася. Ежа ёсць. Ух, як гэта выглядае небяспечна зараз. Але будем есть, калі прыйдзе час. Ходим. Я помылился. Не ходим. Не ходим. Так. Что ж робить в таким выпадку тут? Ну, ежа у нас хапаем. Тут питання нема. Вивушать она нам не дасть, правда? Ну, не хоче. Бо у нас дрестун. Дрестун. Так, кольки у нас повязок? 2 толькі. Давай зробім ще. Так. Середина дня. Чекаємо годинку. О, стомленість як виросла, добре. Що по надвор'ю? Бля, ну ветер з того боку. Я не добягу. Шкода, але не добягу. Так, тим часом. У нас середина дня, правда? Ёсць такое. Давай мы зробім наступным чынам. Вось так. То бок не 3. 5 не хочется, потому что калі я лягу спаць на 5 гадзінаў, гэта будзе ўжо ноч, а мы выспімся як сабакі.
Мне трэба стаміцца да ночы. Давай на 3 гадзінкі. Вечар. Добрый вечер, я диспетчер. Так. Где наш стан? 2 гадзінкі у нас засталося. Падкажы, калі ласка, як там усё выглядае. Можа, мы гэтыя 2 гадзінкі даспім ужо ў амбары? Не можа, а даспім. Так, галоўнае яшчэ драпежнікаў не сустрэць, все будзе добра. Каб яны на нас зрэагавалі. Ты там лётаеш. Адное? Всяго толькі адное? Ну не, так не цікава. Ходим. Нас чекає амбар. Так, один другий вовк. Перебігаємо на той бок. Так, вяртаемся на сядзібу. Там яшчэ трэба зайсці будзе ў хлеў. З хлява мы вяртаемся зноўку ў сядзібу і адтуль ужо бяжым да самалёту. Як чалавекі лутаем самалёт з кітера, храбціну гэтую. І потым наша наступная кропка гэта будзе вежа. Радыёвежа. І мы сыходзім на загадкавае возера праз ГЭС. Вось неяк такі план. Адзінае, што запалкі. Усё. Нам трэба шкло павелічальнае вось гэтае знайсці. Каб было за што распальваць вогнішча. А не толькі запалкамі карыстацца. Слухайце, стомленасць не надта ўжо хутка і падае. Долу мы можам да сядзібы дайсці. Бо я лічу не мэтазгодна заставацца ў амбары, мы ж яго луталі ўжо. Толькі калі тут нейкая небяспека ў выглядзе пухнатага сябра. Ось можна было папаляваць, але я ўзгадаў, што ў нас не шляху, калі мы зараз адсюль пойдзем. Будуць ваўкі. Скрыня пустая. Это каменчики. Ось могли б уже покласти запалки. Не?
Вечар, вечар, вечар. Так, добра, давайте, амбар мінулі. Амбар мінулі, трэба зараз дайсці нам да сядзібы. Каля таго, там быў 2 дні таму воўк, я гэта памятаю. Але гэта 2 дні мінула з тае пары, таму будзем асцярожнымі, але мне падаецца, мы дабяжым. Oh, the stomach. Баліць, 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 вядома. Вось ходзіць. Ён тут 2 дні бадзяецца ўжо. Ён там не адзін. Ён з сябрам. Звычайна яны з гэтага боку тусуюцца, але ж тут не той выпадак. Шкада. Я думаю, мы пройдзем там каля... Там жа ж хлеў таксама ёсць з трупам. Ну і халерзы. Oh, rest suit. I'm gonna faint. Так, стомленасць ужо у нас атакавала нармалёва. Штосьці я не бачу, дзе яны падзеліся, гэтыя 2 ваўкі. Так, 10 запалак у кішэні у нас, правда? 10 запалак. Гэта не шмат, зусім не шмат. Гэта 10 раз запаліць паходнік, 10 раз запаліць вогнішча, пліту і ўсё такое. Нам зараз не трэба, нам зараз проста трэба дайсці да хаты і пераначаваць там спакойна. Так, хата у нас там, калі што. Так, ну і каб нас не сустрэлі, бо тут таксама могуць бадзяцца ваўкі, іх тут 5 штук можа быць. У гэтым садочку шпацараваць. Выбачаюся, хвіліну. Так, я павярнуўся, выбачаюся. Увыя, гэта тыя 2 павінны быць. Лепш узяцца ў правы бок, вось так ісці акурат на сядзібу. Так, ну пакуль што ўсё добра, бачыце?
Няблага выйшла ў нас з гэтым захаваннем. Няблага выйшла ў нас, дарэчы, і з мінулым, калі б не лось, каб вось гэтыя механікі, пра якія я даведаўся. Яны вось так вось спрацавалі. Ну, спрацавалі і спрацавалі. Калі б не спрацавалі, было б горш, правда? Энгералев, дзякуй за рэйд. Ты сёння не экрана зусім. 12-24. Усім рэйдерам вітаначкі шчырая. Мы яшчэ пагуляем трохі больш за паўгадзіны. Калі што, потым у мяне справы, праца і ўсё такое. І збягу ад вас, пакіну у самоце. Вітанні, Порбай, вітанні, як справы твае? Так, давай-ка вось сюды. Стомлены, як сабакі. Так, я на сабе нічога не цягну, такого, каб пакідаць тут, таму проста ідзем лягаем спаць, наядаемся, а потым ужо вырашаем, што мы робім і як мы робім. Ну, гэта прыхаваў бы да лепшага часу. Можа, пенового сиропу бахнуть. Рызыкнуть, так бы мовіць, і калі што, то легче спаць на 10 гадзінак. Хоп, все добра. Все, лягаем, адпачываем. Ноч. У нас приблизно колькі? Давай. 7. Так, а жывы і добра. У сэнсе вы прасралі японскую. Што здарылася? Японцы мячамі сяклі верт... Што? Ты серьезно, Ралев? У тебе так усё кепска было з развіццём, што ўжо верталёты нападалі, а вы ўсё яшчэ з мячамі былі? Я спадзяюся, вы хаця б на гэтых былі, як іх, божа, рыцары. Сёгуны ці як яны, правда? Не. Чакай, як... Ой, блядь, але ж голова дурная, чакай. Самурай, во, самурай. Так, усё настолькі кепска, мы самураем былі. Бляха, ну вы амаль паўтарылі японскі шлях, яны ж таксама пакуль не ўзаемадзейнічалі з знешнім сусветам захадным, яны самураямі былі. А ў той час ужо і на караблях, на каравелах, на ўсіх, што хочаш, да іх прыязджалі. Так, глядзіце, у нас яшчэ стомленасці даволі шмат. Давай, о, выдатна, давай на 5-6 гадзінаў. Там атрымаю. У нас варвары на пэўным перыядзе захапілі сталіцу. Я памятаю, я глядзеў той стрым, так. Я быў на тым стрымым этой горы. Вы там яе спрабавалі ўсё адбіваць, і пасядзеў там каля гадзінкі і сышоў, таму што ўсё ніяк не адбілі яе, бо яна была 4-го ўзроўню ўжо варварская. Мы усім хутка адпомсцім. Так, 50, слухайте, ну, давай. Не павінен жа ж ты зноўку захварэць, ну. Цудоўна, цудоўна, так. Давай вырашаць. А мы тут выжываем, гэта ўжо... Мы мінулае выжыванне, дарэчы, гэта за сёння ўжо другое. Мы загінулі, бо на сваім шляху выпадкова сустрэлі лася. І не задоджылі яго, не ўхіліліся. Ён нас пакрэмзаў, ну і ўсё на гэтым. Потым ўжо пайшлі на самагубства і знайшлі сваю смерць у іклах ваўка. Які план, дарэчы, на наступная цыва будзе, ці не? Так. Ці мы можам пачытаць? О, добра, што мы можам пачытаць. Выдатна. Усё. Вывучылі. Можна ісці ўніз.
Тут дроў у нас няма зусім. Ай-яй-яй. Так, гэта мы скідаем. Па вазе, што ў нас? 20-30 усяго. Таму пайшлі. Зараз мы у хлеў збегаем. Нягледзячы на раніцу. Але у хлеў трэба збегаць. Ой, дарэчы, гэтую ж машыну трэба залутаць. Там таксама можа быць штосьці. І ваўчына вось сунецца. Так, сюды. Не, шкада, але машына засталася пустая. Да сістэмы пячор цікава, куды гэта яна? Ці гэта не выйсці на ГЭС Картера? Сістэмы пячор. Паглядзім. Так, лось даў лася. Ой, не тое слово. Ён такога лася даў, што мне падалося, ажно пахнула жаночым органам адпаведным. Смярдзела, як мае быць. Дарэчы, мы даведаліся, Мета і Горы, калі ты не ведаў механіку гульні, што, па-першае, лось бачыць нас, гульца, не зглядаючы ні на якія перашкоды. То бок, калі ты ў адпаведнай блізкасці да яго знаходзіся, ён цябе заўважыць і праз схіл нейкія, праз пагорак, і праз мост, і пра ўсё, што загодна. Менавіта з-за гэтага ён нас і атакаваў. Вось, таму што я менавіта гэтую памылку і зрабіў. Я пад мастом быў. І ён на нас заагрыўся, а потым проста нас дагнаў. Па-другое, я вось зараз даведаўся яшчэ, што лось, калі атакуе адзін раз ламае рэбры, то можаш лезці на яго другі раз, і ён табе другі раз ламае рэбры. Не абы што. І будзе ў цябе 2 зломаных рэбра. Так што, калі ён на нас упершыню натрапіў і зламаў першы раз, то я ўжо... Ну што, гэта быў пачатак гульні. Так, таму мы проста падышлі да яго другі раз. Даведаліся пра гэтую механіку. Ён нам другі раз зламаў рэбры. Так, тут ложак, усё. Ай, бля. Так, інструментаў няма. Шкада, што няма. Я, шчыра кажучы, спадзяваўся на тое, што штосьці будзе. Бо мы залуталі ўжо некалькі дамоў. Мы залуталі сядзіву, мы залуталі амбар, клуб, пячору. І інструментаў не было, апроч ножа для кансерваў. Нічога. І гэта кепска. Нам трэба зараз будзе ісці на самалёт. З самалёту адпаведна забегчы наадварот, спачатку ў гэты дом. Там не паляўніч, там нейкі іншы дом. Хоба. Вось, і потым ужо да самалёта, потым скітер, потым засідку. І потым трэба вяртацца будзе. Сюды ў сядзібу. А з гэтай сядзібы да пабеглі. А з гэтай вось сядзібы нам трэба будзе ўжо сыходзіць на вышку, радыёвежу. Там таксама ёсць засідка пячоры. І у ГЭС Картера ісці. Вось такі вось план, але мяркую, што мы за сёння паспеем толькі самалёт. Вось туды ў горы схадзіць. Зараз мы прыйдзем да хаты, саграемся.
Ні халеры там не знайшлі. Што вельмі кепска, на мой погляд. Так. Ну што, давай лутаць, давай вось гэта ўсё збіраць. Трэба грэцца. Акурат Сонька ўстане вышэй, і мы сабе пойдзем да скітера і самалёту. Так, це абавязкова невядома калі пераможа галасаванне. Ну, учу я па паху. Не, пах з'явіўся потым. Гэта, наконт галасавалкі, то трэба будзе зайсці аддаць усе свае балы, якія ў мяне ёсць. Так. Сюда. Голодны. Не, давай-ка мы сюда закинем. 26. Зашмат. Так, а тут мы скинем усе галинки. Галинки сюда вот гэта скинем. 4 гэта мы потягнем з собою. Так, чекай. Литрик 40. Мы не парили тут. Воды мы не парили. Тому персики у нас добра от... Давай, ризикуем. Чаму пынем? Так, але шчыра хацелася бачыць у гэтай гульні не сюжэт, а развітыя механікі. А што не так з механікамі тут табе? Мне падаецца, ўсё збалансавана. Так. Свінина з фасолею. Корм ёсць. Так. 92. Добра, п'ем. Так, калі што, мы там дзе-небудзь сабе зробім ужо прыстанак з вогнішчам і напарым вады, а пакуль што пойдзем так, як ёсць. Так, блядь. Ну, спадзяюся, толькі нас ніхто в сэнсе завірухі не будзе. Ані ніхто. Калі станецца завіруха, то будзе ох. У пясочніцы гэта мог быць лагічны канец. Напрыклад, магчымасць пабачыць вясну як канец гульні. А, аптымізму не хапае табе. Ну, тут трэба чакаць сюжэтку. Мне падаецца. Я вось усе свае надзеі укладаю ў сюжэтку, якая там ёсць. Што яны там да гэтых млыноў дабраліся. Памятаеш, ці глядзеў, ды не глядзеў, не ведаю. Што яны дабраліся дарэчы, у нас сытасць з'явілася, бо гэта 3-й дзень. І ежа у нас пакуль што ёсць у кішэні. Што вельмі добра. Вось. І яны ж, галоўны сюжэт тое, што Астрыд запрасілі на гэтую выспу, каб яна прыляцела з лекамі. А пакуль мы тут бадзяемся, мы ж даведаліся пра тое, што гэта незвычайныя нейкія падзеі тут адбыліся. Яны былі справакаванымі навуковай станцыяй, там і гэтак далей. Вось. То бок, яны дабраліся да млыноў, і вось што будзе ў 5-й часціне, гэта вельмі цікава. Што за лекі, што за хвароба, якім чынам гэта можна будзе саскочыць з гэтай выспы. Там на гарызонце там не воўк. Тут такое адчуванне з'явілася чамусьці. Вецер уздымаецца. Ветер уздымаецца. Непрыемна. Не, нахер. Зараз будзе завіруха. Я лепш павярнуся.
Яны колькі год той сюжэт ужо піляць. Ну, даўно, так, даўно. Але ж усе ведаюць чаму. Усе ж даўно даведаліся пра тое, што яны піляць і другую часціну паралельна. І 5-й апошні эпізод. То бок, глядзі, яны ж там анансавалі, якія ў іх былі планы. У сэнсе таго, каб напрыканцы аднаго году скончыць 5-й сезон, а ў сярэдзіне другога году, падаецца так, у сярэдзіне было, ці праз 4-6 месяцаў, недзе так яны вылучалі на тое, каб завершыць другую часціну. І зараз яны ўсё перанеслі. Я мяркую, што гэты 5-й эпізод сюжэтны, ён ужо даўно адсняты, ён ужо даўно зроблены, ён ужо даўно пройдзены. Адзінае, што аналізуючы фідбэк ад кам'юніці, яны бачаць, што, мабыць, у другую часціну ёсць неабходнасць унесення нейкіх дадатковых механікаў ці штосьці падобнае. Як тут пуста. Так, павярнуліся. Кавы няма, гарбатаў няма. Але, і дроваў няма. Так. Што па ежы? Па ежы мы пратрымаемся. Па ежы яшчэ 20 ёсць. 20 гэта суткі. Гэта суткі мы пратрымаемся. Тут у нас ёсць кніжка. То бок вады мы сабе напарым, бляшанак сабе наробім зараз, каб ваду рабіць і ўсё такое. Мэблю можна палупіць. Гэта не даецца, а гэта не даецца. І гэта не даецца. Бо на ўсё гэта сякера патрабуецца, альбо молат. Можна 2 гадзіны лупіць зараз крэсла. 2 гадзіны. Шаленство. Хадзім, там было скрыні 2 хаця б. Так, а у мяне кава з вяршкамі сыркі глазіраваны. Смачнога табе. Сыркоў я б паеў. А вось, дарэчы, мы можам на патэльні сабе бульбы нарабіць. А патэльню мы забыліся там, праўда? То бок мы можам гэта зрабіць зараз сабе толькі ў каструлі. Чугайніку гэтым. Так. І гэтае давай сюды. Малая, ты занадта шмат ныеш. Давай распальваемся. Две гадзіны выкручваць балты рукамі. Ну, слухай, нібы сапраўды яна нібы цвікі будзе зараз пазурамі сваімі адтуль выкалупваць. Perfect. Не вугаль. Ось так. Усё, тут мы воду ставим себе. Сюда мы змяшчаем. Это так само воду. Давай. Так, тут мы змяшчаем вось гэтую. І гатуем бульбу. Колькі яна будзе гадацца? Аж на 48 хвілінаў. Да халеры. 48 хвілінаў трэба штосьці зжерці пакуль. Будем чакаць. Давай так. Цудоўна. Цудоўна. Палкі.
Я лепш вытрачу зараз усе палкі насамрэч. Даем паліва. Ось так, одну захаваем, толькі 4 гадзіны зараз будзем сабе гатаваць. Што можна яшчэ зрабіць? Напэўна, нічога. Бо ў нас гэтае не хочацца вытрачаць з таго, што ў нас ёсць іншы сродак харчавання. Так, а гэта 35 хвілінаў засталося. То бок мы гадзіну не павывучаем. 11 хвілінаў, добра. Штосьці яно зусім. Мало калорыяў дае. Што там усё балбаціць гэты вецер? Ну, сапсаваў ён нам, шчыра кажучы, паходы самалётам. Прыгатавалася бульба ў чырвоных мундзірах на сцывы. Што як адразу то патата. Ну, што ж зробіш, калі вы паўсюдныя. Але, дарэчы, чаму амаль гадзіну гатуецца бульба? Гэта дзіўна выглядае. Хвілін. Потом ведаеце, што потым пойдзем чытаць кнігу наверх да самай ночы. Яшчэ одну бульбу сабе прыгатуем. Морква няхай ляжыць. Так, 18, 13, давай. Мне такое адчуванне, нібы я больш згаладнею, пакуль дачакаюся, што яна прыгатуецца, гэтая бульба. Штосьці мне падказвае зараз, што ёсць нейкі рэцэпт, куды гэтая бульба больш карысна ідзе. У параўнанні проста з спажываннем без солі, як кажуць. Ось так, а потым будзем чытаць па гадзінцы. А можа і не, можа вось так давай зробім, таму што ў нас усё роўна зараз жа ж не так ужо і шмат ежы. І вось гэтай скалі я маю на ўвазе. Мы не перанашуем. Нормалёва. 13:28, давай. А так хаця б будзем ще смажыць сабе, парыць, дакладней казаць, ваду. Выдатна. У нас там ёсць кулінарыя першая. А для бульбы рэцэпта не зрабілі, здаецца. Паглядзім. Мы гэта ўсё будзем вывучаць. Нам галоўнае толькі дажыць да таго моманту. Все ж таки першаснасць тут гэта зрабіць футра, мех. Так. Давай, так. Мы, падаецца, закінем, калі што. І давай кніжку. Дзе. Вось яна. Ёсць 50 хвілінаў. Усё так. Готово.
49, 53. Так, нам трэба штосьці закінуць туды. У мяне толькі адна і ёсць. О. Не вугаль, не хочу я вугаль. 51. Літаральна 4 хвилинки, так? Все, читаем. Закипевшая вода. Забираем, тут воду забираем и воду забираем. Все. 9 литриков. Выдатно. Здоровье шмат не згубили. Пакуль бадзяліся, пакуль хварэлі, пакуль усё гэтае. Нейкі запас зрабілі. Хадзем наверх. Будем дачытваць гэтую кніжку і класці спаць. Так. Готово. Ну давай еще одну. Поспеем? Мы поспели. Выдатно. Мы поспели. У нас все цудоўна. Так. Выглядае пипец. Натуральное пудило. Так, лягаем спать. На 7 гадзін. Так, паўночнае ззянне, мне падаецца, зараз прачынацца не мае сэнсу з-за гэтага гандляра, тому што ён недзе там на 40-й ці які дзень. Дае магчымасць паразмаўляць з ім. Так. П'ем далей. Трэба штосьці з'есці. Давай вось гэта. І што ў нас там па стомленасці? Гадзінкі 3 мы можам яшчэ паспаць? Мабыць, не, там прыблізна 2. Усё, мы адпачылі. У нас яшчэ ноч. Чакаем 2. Ну што, пайшлі штурмаваць у гару. Гледзячы на тое, што там нешта ну, чуеце гэта лязганне. Правда? 2:37 пайшлі. Сядзець у сядзібе 100% не варта. Можна ты супакоіся ўжо на двор'і, малю цябе. Ну ёб твой налево, ну. Мерзнем. Непрыемна гэта, непрыемна. Трэба сыходзіць з гэтай лакацыі, тут іншага шляху ў мяне няма. Але залутаць трэба ж знайсці інструменты і ўсё такое. Нам трэба толькі вось гару штурмануць. Там, дзе гэты самалёт з кітара. Ну і хаціна, вядома, якая там стаіць ухілянта гэтага. І потым ісці ўжо адсюль. То бок мы праз вежу скочым. Вежа, пячора, засідка. Вось, і ідзем у загадкавае возера. А там ужо з загадкавага возера можна пераскочыць да багны, дзе можа знаходзіцца нажоўка. Ну, цвікадзёра няма яшчэ ў нас. Таксама не вельмі добра. Ну давай. Дык я ж пад скалою, чаму ты ледзь вырушыцца яна, алё.
Потому что ветер посилился. Узмацнился. Ось так. Oh, so cold. Так, сподіваюся, вовка тут не буде. Так, чисто, можна йти, добре. Єдине, що кепска, зараз будемо йти до ухилянта, до хати гэтай ухилянта, де будемо согреватися. То будемо йти супроть ветру. Кара. Видатно. І ще одне. О, чудовно. Вельми придасться. О, стихло. Та ти шо? А, ні, гэта падалося. Гэта мы просто стоим за пагорком. А тут могут быть струсы унизе. Мне то Егоры кажа, што нельга, каб на дворе было добре. А я кажу, што было б жаданне. Гэта галоўнае. Воу-воу-воу-воу, давай только без гэтага свисту. Спокойно, спокойно. Ось там трус бігає. All I can think about is food. Так, почервонела. Малая уже почервонела. Давай поглядим, что тут мається. Почервонела в сенсі того, що на так моцно хоче їсти. Скаля почервонела. Тю. И что это такое за место? Ни про что, ни об чим. Так, ну мы зараз скрині, відомо, поламаємо, але ж... Гэтага ж нам не хопіць, каб сагрэцца. Ну вось усё. А як хотели есть, так и хотим. Так, можно тут почакать вот так годинку. Плюс 6. Добре. Я задоволен. Я задоволен. То бок тут можна скинуть то лишнє, що ми зараз собі наробили. І я чую, який цудовний гук гэты вось. Тое, што нас чакае звонку. Поглядим?
Цудоўна, правда? Вось і я пра гэта. Мы тут трэці дзень нас катуюць завірухаю. Бля. Каб цябе ліха ўзяло. Так. Чытаць нам няма чаго, правда? Так, трэба было скінуць, я з сабою цягаю. Можа легче спаць на гадзіну, яно неяк блядь, я гэта чакай. Злітуецца над намі. Я чую, што дзьму яшчэ. А ці так моцна? Ось так моцна. Так. Ну, калі што, то мы пойдзем уначы лутацца. І ведаеце, што першая гадзіна. Я пабег па сваіх справах, а ў такім выпадку. Дзякуем велічэзна за прагляд. Вось, мы на гэтым скончым, працягнем ужо ў наступную сераду гуляць за гэтую дзеўчыну. Пакуль што ідзе ўсё няблага. Адзінае, што няма інструментаў абсалютна ніякіх, то бок мы ні молаты не знайшлі, ні нажоўку, ні цвікадзёра. Зразумела, што нажа і сякеру тут няма, іх трэба крафціць. Гэта ў нас усё наперадзе, але у цэлым яно выглядае няблага агулам. Таму што у нас дастаткова шмат ежы, і мы далёка яшчэ не ўсю лакацыю залуталі, а у нас тут ёсць і самалёт, і хрыбет гэты скітера, засідка і пячора, куды нам абавязкова трэба схадзіць, бо там ёсць чырвоны ліхтар. Вось нам трэба яго знайсці і ўжо потым вяртацца ў сядзібу. Адзінае толькі, каб нам гэта дазволіла зрабіць надвор'е. Вось, гэта мы зоймемся на наступным стрыме. Добра, дзякую вялікі яшчэ раз. Чакайце, паглядзім, ці ёсць то жывы на твічы, каб можна было яго зарэйдзіць. Не, шкада, але нашых няма. Таму развітваемся. Заўтра з вамі побачымся на стрымы. Я мяркую, што будзе стрым. Дзякую велічэзна за тое, што былі са мною сёння, за каментары і ўсё астатняе. Вось, карацей, не губляемся. Дзякуй, Порбай. Дзякуй. Цудоўны каточак, мне падабаецца, як ён грызе. Вось. Добра. Усім пакуль добрага настрою, добрага дня, вечару, што там у вас не ведаю, але спадзяюся, што гэта штосьці добрае. Усё, да пабачэння.